Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У эфіры навіны рэгіёну на тэлеканале «Беларусь-1» у студыі Станіслаў Пшаніцын. Добрый вечар. Завяршыўся двухдзённы візіт на Гомельшчыну старшыні белтэлерадыёкампаніі Геннадзя Давыдзькі. Напярэдадні ў Светлагорску ён правёў прыём грамадзян па асабістых пытаннях. А сёння Геннадзь Браніславович сустрэўся з працоўным калектывам тэлерадыёкампаніі «Гомель». Галоўная мэта сустрэчы – падвядзенне вынікаў працы за першыя месяцы гэтага года, аналіз цяперашняга становішча белтэлерадыёкампаніі і размова аб перспектывах далейшага развіцця. Як ужо вядома, у самы бліжэйшы час з'явіцца новы тэлеканал «Беларусь-3», які будзе мець культуралагічны накірунак. На ім будуць размяшчацца дакументальныя фільмы, гістарычныя і пазнавальныя праграмы. Новыя тэлевізійныя праекты чакаюцца і на каналах «Беларусь-1» і «Беларусь-2». Таксама было закранута пытанне павелічэння рэкламнага часу і ўзмацнення матэрыяльна-тэхнічнай базы. Геннадзь Давыдзька адзначыў вялікую ролю рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі і неабходнасць рабіць больш крытычных матэрыялаў. Але крытыка павінна быць канструктыўнай, каб дапамагаць уладам вырашаць існуючыя праблемы. Таксама старшыня белтэлерадыёкампаніі дадаў, што зараз мясцовыя тэлестудыі, у тым ліку і наша тэлерадыёкампанія, знаходзяцца на добрым узроўні і маюць неабходныя магчымасці, каб рухацца наперад. Региональные средства массовой информации пользуются особой любовью именно в регионе, потому что человеку хочется знать, что происходит именно здесь, именно устами того человека, который живет тоже здесь, журналиста. Вот, поэтому развитие средств массовой информации в регионах – это большая задача, и в первую очередь, конечно, местных властей. Нягледзячы на амаль 26 гадоў, якія прайшлі пасля чарнобыльскай катастрофы, у шэрагу пацярпелых раёнаў Гомельскай вобласці ўсё яшчэ існуюць праблемы, звязаныя з абаронай насельніцтва. У першую чаргу гэта тычыцца медыцынскіх пытанняў. Вырашаць іх плануецца рознымі шляхамі. Некаторыя з іх на сумесным выязным пасяджэнні разгледзелі дэпутаты Гомельскага абласнога і Хойніцкага раённага саветаў. Центральная районная больница у Хойніцкім районе, галоўная медицинская установа, некоторые будынкі існавалі яшчэ да чарнобыльскай аварыі, нешта пабудавалі практычна адразу пасля трагедыі. За амаль чвэрць стагоддзя памяшканні ні разу капітальна не рамантаваліся, што стварае шмат праблем для наведвальнікаў і саміх медыкаў, але яшчэ больш значная праблема кадравая. Справа дайшла да таго, што жыхары Хойнікаў вымушаны звяртацца за дапамогай у медустановы суседніх раёнаў. Закрепляются только те, кто сам является выходцем из нашего района. Значит, те, кто проживает, родился или желает проживать в дальнейшем на каких-то других городах, те после определенного срока отработки, к сожалению, уезжают. Стан здароўя насельніцтва увогуле выклікае значную заклапочанасць, і хоць захворванні, звязаныя непасрэдна з уплывам радыяцыі, знаходзіцца далёка не на першым месцы, але таго, што робіцца, яўна недастаткова. У першую чаргу гэта тычыцца дзяцей. На працягу месяца кожны з іх праходзіць аздараўленне на чыстых тэрыторыях, але потым зноў вяртаецца дадому, дзе ўжывае прадукцыю, якая хоць і лечыцца нарматыўна чыстай, але часта знаходзіцца на самай мяжы дапушчальных норм. Сярод прапаноў кіраўніцтва райвыканкама стварэнне для раёна стабилизационного фонда Городины и Садовины, выращенной у іншых регионах в области и краины. Дети, выезжая, они питаются чистыми продуктами, находятся в чистой зоне, дышат свежим воздухом. И это, конечно, дает свой результат, но это только 21-24 дня, не более. А все остальное время они находятся тут. У Хойніцкім раёне добра разумеюць, сродкаў для хуткага вырашэння ўсіх існуючых праблем ні ў абласным, ні ў рэспубліканскім бюджэтах няма. А таму сёлета практычна ўсе выдаткаваныя інвестыцыі будуць накіраваны на развіццё рэальнага сектара эканомікі. Ва ўмовах радыацыйнага забруджвання найбольш перспектыўным з'яўляецца развіццё жывёлагадоўчага сектору. То, что сегодня производственная сфера будет работать, будет зарабатывать, как налоговая часть, бюджет будет пополняться, и плюс само население будет достойную заработную плату получать. Конечно же, пойдут и вопросы социальной сферы, развиваться само собой разумеющиеся. Олег Сенцюроў, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель», Хойніцкі раён. Суб'екты гаспадарання Гомельскай вобласці і Польшчы маюць намер актывізаваць эканамічнае супрацоўніцтва. Ва ўсялякім разе такі вывад можна зрабіць па выніках праведзенага ў Гомелі круглага стала з удзелам прадстаўнікоў беларускіх прадпрыемстваў і супрацоўнікаў польскага пасольства. На думку бакоў, існуючы зараз тавараабарот можна павялічыць прыкладна ў 2 разы.
Сёння Польша – адзін з асноўных гандлёвых партнёраў Гомельскай вобласці. Летась, напрыклад, экспарт нашага рэгіёну склаў амаль 240 мільёнаў долараў і ў параўнанні з папярэднім годам павялічыўся на 23% пры станоўчым сальда. У польскім пасольстве супрацоўніцтва аб'ектаў гаспадарання вітаюць, але кажуць, што яно можа быць больш актыўным. Ва ўсялякім разе павелічэнне агульнага тавараабароту ўдвая – гэта рэальнасць. Магчымасцяў шмат ад непасрэдна актывізацыі гандлёвых адносін да рэалізацыі сумесных праектаў і прыцягнення інвестыцый. И они, кстати, тоже в какой-то степени определяют этот товарооборот. Если вы посмотрите на эти позиции, то я думаю, что от инвесторов это минимум порядка 200 миллионов долларов, это товарооборот от инвесторов. 200 миллионов минимум. Так что инвесторов много, почти 600 фирм находится на территории Беларуси с польским капиталом, в котором поляки учредители или полностью учредители и совместные предприятия. Акцыянернае таварыства «Светлагорск хімвалакно», свабодная эканамічная зона «Гомель-Ратон», рэчыцкі мітызны, акцыянернае таварыства «Спартак», плюс менш буйныя прыватныя прадпрыемствы. Зацікаўленасць в устанаўленні кантактаў з польскімі партнёрамі на Гомельшчыне выказалі больш як 40 суб'ектаў гаспадарання розных форм уласнасці. Некага цікавіць магчымасць стварэння сумесных прадпрыемстваў, некага інвестыцыйны клімат у суседзяў. Сярод прапаноў беларускага боку таксама спрашчэнне візавага рэжыму для дзелавых людзей. Існуючыя праблемы ўвогуле вырашаемыя, галоўнае, каб было жаданне. Вот это мнение, что все ниши заняты по экспорту готовой продукции, это в корне неправильно. Если тщательно прорабатывать те или иные моменты, тщательно прорабатывать рынок, то всегда можно найти позиции, которые можно поставлять на польский рынок, несмотря ни на какие нюансы, которые возникают. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель». Летняму адпачынку дзяцей у Германії была прысвечана сустрэча прафсаюзнага актыву Гомельскай вобласці з гасцямі з Ганновера, нямецкай супольнасцю «Дапамога дзецям Чарнобыля». Сустрэча грамадскіх арганізацый дзвюх краін адбылася сёння ў абласным доме прафсаюзаў. З 2003 года на Гомельшчыне дзейнічае дабрачынны фонд «Здароўе дзяцей». Яго заснавальнік – абласное аб'яднанне прафсаюзаў. Асноўная задача – арганізацыя аздараўлення непаўналетніх, у першую чаргу з пацярпелых у выніку аварыі на ЧАЭС раёнаў. Шмат гадоў фонд супрацоўнічае з германскай супольнасцю «Дапамога дзецям Чарнобыля», якая была створана пры літуранскай царкве ў Ганноверы. Штогод каля 1000 гомельскіх школьнікаў адпраўляюцца на адпачынак у нямецкія сем'і. Прыярытэт у гэтым аддаецца дзецям-сіротам, шматдзетным, апякунскім і прыёмным сем'ям. За некалькі гадоў існавання Гомельскага фонду «Здароўе дзяцей» у Германии адпачылі больш за 6000 дзяцей з Гомельскай вобласці. Кроме слов благодарности, как с нашей стороны, в первую очередь, так и с немецкой, вот по этой акции нет. Мне довелось быть и на собрании в Ганновере, встречаться с этими семьями. И самое, что приятное, что с очень многими семьи налаживают уже сами контакт и напрямую приглашают детей. Дружба достигается только при взаимном контакте. Хорошими друзьями можем стать только друг друга, когда мы с друг другом познакомились. Дети очень хорошие послы своей страны. И, конечно же, это очень важно. Трое выхаванцаў дзіцячай школы мастацтва нумар 2 горада Мазыра выйшлі ў фінал конкурсу, які меў незвычайную назву. Жылі-былі дзяўчынка і хлопчык, і яны хацелі зрабіць свет лепш. Ён праходзіў у Брусэлі, а ўдзел у ім прынялі юныя мастакі з 60 краін свету. Па сутнасці, тэма конкурсу прысвечана гендернай роўнасці. Сваё разуменне пытання дзецям неабходна было выказаць малюнкамі. Задача досыць складаная нават для дарослага чалавека. Хотела сказать в целом о конкурсе. Очень серьезный конкурс, очень ответственный. Вот, можно сказать, даже не детская тема поднята на этом конкурсе. Мы действительно гордимся своими учащимися, маленькими детьми, от 8 до 10 возраста всего лишь детей. Вот. Тему они открыли замечательно. Усяго на конкурс мазыране адправілі 20 прац. Прайшоўшы адборачны этап у Мінску, у фінальную десятку трапілі 3 малюнкі. У меня была нарисована планета, и на ней стояло большое дерево. Там были мальчик и девочка, держались... много мальчиков и девочек держались за руки. Мальчик и девочка – это силы, и я решила изобразить, как они спасают животных от холода и голода. Я думаю, что мальчик и девочка всегда должны дружить. Выхаванцы школы майстацтва уже не ўпершыню удзельнічаюць і перамагаюць у міжнародных конкурсах. Я хочу поздравить все-таки наших учеников с очередной победой. Все-таки это вторая победа в этом учебном году в международном конкурсе. И по большому счету редко бывает так, что перепадает буквально 2 раза в год.
Заключны этап конкурсу пройдзе ў Брусэлі. На ім свае працы прадставяць дзеці з 60 краін свету. Застаецца пажадаць юным мастакам з Мазыра поспеху і перамогі. Ілона Шалоўская, Юрий Гарабец, телеканал Мазыр спецыяльна для тэлерадыёкампаніі «Гомель». У абласным цэнтры распачаліся рэспубліканскія спаборніцтвы сярод дзяцей і падлеткаў па хакеі «Залатая шайба». Лепшыя каманды нашай краіны на працягу 4 дзён будуць змагацца паміж сабой на лядовых пляцоўках Гомеля. Узрост удзельнікаў ад 13 до 15 гадоў. Ужо 3-й год запар Гомельская вобласць прымае рэспубліканскія спаборніцтвы «Залатая шайба». Асаблівую значнасць маюць менавіта такія юнацкія турніры. Дзякуючы ім спорт будзе набываць большую папулярнасць сярод моладзі, упэўненыя арганізатары. Сёлета удзельнічаюць у «Залатой шайбе» 7 каманд, прадстаўнікі кожнай вобласці і горада Мінска. У заключны этап прайшлі як традыцыйныя фаварыты, так і навічкі спаборніцтваў. І зараз ім будзе неабходна прадэманстраваць усё сваё майстэрства і спартыўны характар. І хто ведае, можа гэтыя дзеці ў будучым стануць знакамітымі хакеістамі і будуць прадстаўляць нашу краіну на міжнародных спартыўных пляцоўках. Это настоящий праздник, и его сделали все вместе. И участники, и болельщики, и организаторы. Турнир будет продолжаться, и действительно у него большое будущее. Это очень важно, очень значимо. Адразу 6 узнагарод на чэмпіянаце Еўропы па лёгкай атлетыцы ў памяшканні сярод дэфалімпійцаў заваявалі гомельскія спартсмены Маргарыта і Роман Гралько. Акрамя таго, гамельчане ўстанавілі 2 рэкорды. Усяго на чэмпіянаце Еўропы, які праходзіў у Таліне, беларусы заваявалі 5 залатых, 3 срэбныя і 4 бронзавыя ўзнагароды. 6 з іх прыналежаць нашым землякам. Роман Гралько стаў лепшым у трайным скачку, другім у спаборніцтвах па скачках у вышыню і трэцім па скачках у даўжыню. Маргарыта Гралько першынствавала ў скачках у даўжыню і ў трайным скачку. Прычым у гэтых дысцыплінах яна ўстанавіла новыя рэкорды Еўропы. Акрамя таго, Маргарыта ўзяла бронзу ў скачках у вышыню. Зараз гомельскія спартсмены-дэфалімпійцы рыхтуюцца да новых спаборніцтваў. Остальное, конечно, это Олимпиада, Олимпийские игры, где они выступят также достойно, потому что в их ранге участия в Олимпиаде в прошлой, там и рекорды Олимпийских игр, и первые места. Так что очень перспективные. На гэтым свою работу на сёння служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель» завяршае. Да сустрэчы ў эфіры.